Якія змены адбудуцца з 1 чэрвеня? Пытанне пра адкрыццё чыгункі паміж Кузніцай і горадняй будзе абмяркоўвацца ўжо 15 чэрвеня. Чаму ўлады правяраюць Wildberries і як павялічыць пенсію? А таксама увага, замаразкі чакаюцца ў апошнюю ноч вясны. Вітаю, Владислав Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму Белсат онлайн. У Менску хуткая, якая ехала на выклік з уключанымі проблескавымі маячкамі і гукавым сігналам, трапіла ў ДТЗ на скрыжаванне вуліцы Харкаўскай і першага загараднага завулку. Паводле інфармацыі ДАІ, аўтамабіль хутка ехаў на чырвоны сігнал светлафора, што дазваляецца правіламі дарожнага руху. Хуткая сутыкнулася з легкавым аўтамабілем Mazda. На шчасце, у выніку здарэння ніхто не пацярпеў. Абставіны і прычыны аварыі цяпер высвятляюць. Нагадаю, пры набліжэнні спецтранспарту з уключанымі сігналамі кіроўцы абавязаныя саступіць дарогу і забяспечыць яго бесперашкодны праезд. Ну і будьце пільныя, дзікія жывёліны цяпер частыя госці на дарогах і трасах. Гэтым разам на трасе Горадня-Шчучын усё абышлося. Аднак раней мы не раз ужо паведамлялі пра гісторыі, якія мелі сумны фінал і для жывёлін, і для кіроўцаў. Учора ж паблізу вёскі Станькава ў рацэ Усе міліцыянты знайшлі цела мужчыны, які, верагодна, знік без звестак яшчэ летась. Асобу нябожчыка змогуць дакладна ўстанавіць толькі пасля адпаведнай экспертызы. У Менскім раёне расследуюць масавую гібель шэрых чапляў. Інцыдэнт адбыўся каля вёскі Кайкава, дзе доўгі час жыла калонія гэтых птушак. Прыбіралі сухастой уздоўж дарогі і павысякалі дрэвы проста з птушынымі гнёздамі. Работы дадумаліся праводзіць у перыяд гнездавання, што забаронена законам. Паводле сведак, пасля высечкі на зямлі засталіся не менш за 15 мёртвых птушак. Дарослыя чаплі некалькі дзён кружлялі над знішчанай калоніяй у пошуках птушанятаў. Адно з іх выжыла, але атрымала цяжкую траўму крыла. На месца выехалі спецыялісты Мінпрыроды. Цяпер высвятляюць, хто праводзіў работы і нясе адказнасць за знішчэнне гнёздаў. Спецыялісты раскапалі месца, дзе былі пахаваныя загінулыя птушкі, каб пацвердзіць іх масавую гібель. Верагодна, іх закапалі, каб схаваць злачынства. Паводле заканадаўства за такія парушэнні прадугледжаная адміністрацыйная адказнасць і буйныя штрафы, у тым ліку для юрыдычных асобаў. З 1 чэрвеня падаражэюць камунальныя паслугі, вырастуць тарыфы на ацяпленне, гарачую ваду і электраэнергію. Таксама Нацбанк увядзе ў абарот новую банкноту наміналам 200 рублёў з дадатковымі элементамі абароны. Ёсць і добрая навіна для тых, хто плануе браць крэдыт. Стаўка рэфінансавання зніжаецца да 9,25%. Таму новыя крэдыты і іпатэка могуць стаць таннейшымі. Што праўда, прыбытковасць новых дэпазітаў таксама зменшыцца. Таксама да стаўкі рэфінансавання прывязаны памер пені за несвоечасовую аплату падаткаў, камунальных паслуг або штрафаў. З 1 чэрвеня налічэнне гэтых штрафных санкцый стане крыху мякчэйшым. У чэрвені працягнуцца сезонныя адключэнні гарачай вады, а міліцыянты пачнуць традыцыйныя рэйды МАК па дачных участках. Да таго ж з 19 чэрвеня ўводзяцца штрафы за невыдаленне небяспечных інвазійных раслін, у тым ліку баршчэўніку сасноўскага і залатарніку канадскага. Для школьнікаў месяц будзе насычаны экзаменамі. Дзевяцікласнікі завершаць выпускныя выпрабаванні, а абітурыенты ж здадуць цэнтралізаванае тэставанне. 12 чэрвеня па ўсёй краіне пройдуць выпускныя вечары. У чэрвені кліентаў банкаў абавяжуць дзяліцца геалакацыяй, інакш доступ да банкаўскага прыкладання могуць закрыць. Нацбанк называе гэтыя захады ўзмацненнем абароны ад махляроў. Як будуць карыстацца банкінгам беларусы ў камандзіроўках і падарожжах, пакуль не зразумела. Хутчэй за ўсё, банкі абавяжуць кліентаў загадзя паведамляць пра свой ад'езд у канкрэтную краіну. Падрабязна з чэрвеньскімі зменамі знаёмцеся на belsat.eu. Сябры, а ці ведалі вы, што на памер сваёй будучай пенсіі можна паўплываць нават і за некалькі гадоў да выхаду на заслужаны адпачынак? Эксперты раяць пачаць з праверкі дадзеных у аплікацыі фонду сацыяльнай аховы насельніцтва і пераканацца, што ўвесь працоўны стаж улічаны. Па магчымасці працаваць афіцыйна і на поўную стаўку, бо занятасць з нізкім заробкам або на палову стаўкі можа зменшыць залічаны стаж. Варта праверыць выплаты ў ФСАН, асабліва гэта актуальна для індывідуальных прадпрымальнікаў і работнікаў шкодных вытворчасцяў.
Таксама можна скарыстацца добраахвотным пенсійным страхаваннем, што дасць дадатковую крыніцу даходу пасля выхаду на пенсію. Ну і, канешне, калі адчуваеце яшчэ сілы на гэта, працягнуць працаваць. Назапасіць больш страхавога стажу. За кожны год звыш мінімальна неабходнага стажу пенсія павялічваецца. Улады падляшскага ваяводства Польшчы прапанавалі аднавіць чыгуначныя зносіны паміж Беластокам і горадняй. Дэбаты, у тым ліку, наконт гэтага пройдуць у Польшчы 15 чэрвеня. Аднак рэалізаваць праект на практыцы будзе магчыма толькі, калі кардынальна палепшыцца геапалітычная сітуацыя. Цягнікі паміж Польшчай і Беларуссю не ходзяць з 2020 года. Спачатку зносіны спынілі праз пандэмію COVID-19. Пазней рух не аднавілі з прычыны інспіраванага Пуцінам і Лукашэнкам міграцыйнага крызісу на межах еўразвязу і далейшай поўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны. У сталіцы учора з размахам адзначылі 80-годдзе Менскага трактарнага заводу. Працягу дня для гасцей працавалі выставы, тэхнікі, фотазоны і фудкорты, а галоўнай падзеяй стаў канцэрт расейскага гурта «Іванушкі». На канцэрт сабраўся вялікі натоўп каля цэнтральнай прахадной прадпрыемства. Выступ не абышоўся без кур'ёзнага моманту. Падчас канцэрту саліст гурта Кірыл Андрэеў заспяваў да публікі «О, Беларусія». Адразу пасля гэтага да яго падышоў іншы ўдзельнік калектыву Кірыл Турычэнка і некалькі разоў паўтарыў калегу правільную назву краіны – Беларусь. У сацыяльных сетках некаторыя карыстальнікі адзначылі, што за шмат гадоў, што артыст выступае ў Беларусі, яму варта было б даўно запомніць правільную назву краіны. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі праверыць працу маркетплейсу Wildberries. Кантралёры ацэняць, як пляцоўка выконвае патрабаванні гандлёвага заканадаўства, абараняе правы спажыўцоў, выкарыстоўвае рэкламу, фармуе цэны і выконвае антыманапольныя нормы. Да 12 чэрвеня беларусы могуць далучыцца да праверкі. Калі ў вас узніклі праблемы пры карыстанні сервісам або ёсць прапановы, як палепшыць яго працу, іх можна дасылаць на электронную пошту Марх. У ведамстве падкрэсліваюць, што такія паведамленні не лічацца афіцыйнымі зваротамі грамадзян. Таксама Марх нагадвае, што выдаваць заказы ў Wildberries могуць не толькі прадстаўнікі маркетплейсу, але і іншыя арганізацыі. Сёння 27 гадоў з дня трагедыі на Нямізе, адной з самых страшных у найноўшай гісторыі Беларусі. Увечары 30 траўня 1999 года падчас масавага мерапрыемства каля палаца спорту ў Менску пачалася моцная залева. Тысячы людзей кінуліся шукаць сховішча, у тым ліку ў падземны пераход каля станцыі метро Няміга. У вузкім праходзе ўзнікла смяротная цісканіна. Ахвярамі трагедыі сталі 53 чалавекі, пераважна маладыя людзі ва ўзросце ад 14 да 20 гадоў. Сотні атрымалі траўмы. Сёння каля мемарыялу на Нямізе людзі ўскладаюць кветкі і запальваюць знічкі. Сёння вечарам футбольны свет даведаецца імя новага пераможцы Лігі чэмпіёнаў УЕФА. У фінале турніру сустрэнуцца французскі Парі Сен-Жермен і лонданскі Арсенал. Нягледзячы на халоднае і няўстойлівае надвор'е, паглядзець галоўны матч сезону ў Менску можна не толькі ў барах, але і на адкрытых пляцоўках з вялікімі экранамі. Напрыклад, на стадыёне «Дынама» трансляцыю арганізуюць проста на футбольным полі. Для гасцей падрыхтавалі фудкорт, фотазоны і забавы, а кошт уваходнага білета 6 рублёў. Яшчэ адзін папулярны варыянт «Лідбір-двор». Перад матчам там абяцаюць анімацыйную праграму для дзяцей, таму прыходзіць можна ўсёй сям'ёй. У скверы «Маніфест» заўзятараў чакаюць вялікі экран, вулічная ежа і летняя атмасфера новай гарадской лакацыі. Першая ноч лета можа сустрэць беларусаў замаразкамі. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, ноч на 1 чэрвеня краіна апынецца пад уплывам невялікага антыцыклону. Воблачнасць зменшыцца, што прывядзе да моцнага пахаладання паветра. Тэмпература на вышыні 2 метраў складзе ад +2 да +9 градусаў, а на паверхні глебы месцамі можа панізіцца да 0 і нават -1 градуса. Найбольшая імавернасць замаразкаў у раёнах Палесся і на ўскраінах Менску. Аднак ужо на пачатку наступнага тыдня пачне цяплець. Да сярэдзіны тыдня ў дзень чакаецца да +28 градусаў. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайки, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.